Конкурс «Залатое пяро» стаў брэндам арганізацыі «Белая Русь». Ужо на працягу 9 гадоў традыцыйна праводзіцца творчае спаборніцтва на лепшае эссе. За последние 9 лет это более 15 тысяч участников различных уровней, различных категорий. Мы каждый год что-то меняем, что-то вносим новое, от чего-то отказываемся. Но вот это движение стало до такой степени, вот этот конкурс до такой степени стал необходим. Это основа на сегодняшний день этого движа, где люди могут высказать свою точку зрения, мнение. Это очень здорово. Сёлета прымалі ўдзел працы на тэму каштоўнасці, якія нас аб'ядноўваюць. Былі вызначаны пераможцы ў 4 катэгорыях: прафесіяналы, студэнты, навучэнцы і аматары. Удивительно, есть интересные работы, замечательные ребята, и школьники, и студенты, и особенно интересно то, что вот ребята, которые не являются профессионалами, они написали так, как иной писатель, вот то, что мы во дворе Союза писателей записываем это интервью, по-своему символично. Вот я думаю, что может быть, через какое-то время кто-то из этих ребят может стать полноправным членом Союза писателей. У катэгорыі прафесіяналы перамогу атрымаў Віталь Ерцаў, журналіст з баранавіцкай газеты «Наш край». Сярод студэнтаў Паліна Ліпская, студэнтка адной з магілёўскіх ВНУ. Сярод аматараў Сергей Шапавалаў, машыніст сталічнага метрапалітэна. Першай сярод школьнікаў стала Софія Кічко. На гэтую работу мяне натхніла гісторыя маёй вёсачкі і, безумоўна, мой дырэктар. Без яе я не змагла б нават напісаць такую работу. Вот так у мяне ўзнікла жаданне паўдзельнічаць у гэтым конкурсе. Пераможцы рэспубліканскага конкурсу атрымалі грашовыя прызы, але што яшчэ даражэй, прызнанне свайго таленту і стымул развівацца ў абраным кірунку.